Які нечаканы указ падпісаў Лукашенко? Што вядома пра таемныя перамовы ў Мінску? А таксама якая страшная трагедыя здарылася з двума беларусамі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Жудасная трагедыя здарылася з беларускай і яе сынам за мяжой. У амерыканскім горадзе Хендерсон, які знаходзіцца ў штаце Невада, знайшлі целы ураджэнкі Беларусі Анастасіі Акуцінай і яе 20гадовага сына Сяргея. Акуцінай было ўсяго толькі 44 гады. Яна нарадзілася і вырасла ў Гомелі, але прыкладна год таму жанчына разам з сынам перабралася ў ЗША. Па падазрэнні ў двайным забойстве паліцыя затрымала мужа Анастасіі Карла Грошына. Прычым, як пішуць некаторыя СМІ, ён сам патэлефанаваў праваахоўнікам і паведаміў пра здарэнне. Афіцэры паліцыі, якія прыехалі на месца, убачылі, як Грошын выйшаў з хаты. Ён сказаў, што ў будынку два трупы і ім трэба яго арыштаваць. Пры гэтым мужчына дадаў, цытата: «Вы павінны мяне забраць. Я думаў, яны спрабуюць мяне забіць». Пазней суседка сям'і распавяла дэтэктывам, што бачыла, як Грошын спрабаваў выгнаць з хаты свайго пасынка Сяргея, сына Анастасіі. Неўзабаве пасля гэтага прагрымелі 8 стрэлаў. Паліцыя абшукала дом і выявила у гаражы 9-мм пісталет. Таксама канфіскавалі некалькі флаконаў з рэцэптурнымі прэпаратамі на імя падазраванага. Гэтыя медыкаменты прымяняюцца для лечэння трывожнасці, дэпрэсіі, сіндрому дэфіцыту ўвагі і гіперактыўнасці, а таксама расстройстваў сну. Таксама паліцыя падкрэсліла, што не знайшла ніякіх доказаў таго, што Акуціна ці яе сын спрабавалі забіць Карла Грошына. Цяпер мужчыну прад'явілі абвінавачванні ў забойстве. Ён узяты пад варту. Сакрэтныя перамовы ў Мінску. Канал Белсат са спасылкай на свае крыніцы паведаміў, што Беларусь на днях наведаў прадстаўнік дзяржаўнага дэпартамента ЗША. У Мінску у яго ў тым ліку адбыліся сустрэчы ў міністэрстве замежных спраў. Афіцыйных заяў пра гэта не было, але вось што кажуць крыніцы Белсата. 15 кастрычніка амбасада ЗША арганізавала ў Мінску невялікі прыём для прадстаўнікоў іншых замежных прадстаўніцтваў. Нагодай стаў візіт у Беларусь чыноўніка дзяржаўнага дэпартамента ЗША Кевіна Дойла. Дойл не з'яўляецца высокапастаўленым прадстаўніком дзярждэпа. Яго візіт прэзентаваўся як досыць руцінная справа. Але ж чыноўнікі з Вашынгтона вельмі рэдка наведваюць Мінск, таму гэты факт усё ж такі звяртае на сябе ўвагу. І паводле звестак Белсата, Кевін Дойл разам з часовым павераным ЗША Пітарам Кауфманам меў сустрэчу з прадстаўнікамі Міністэрства замежных спраў Беларусі, на якой у тым ліку абмяркоўваўся лёс палітвязняў. Але гэтыя перамовы не ўнеслі яснасці ў сітуацыю, бо вось што паведаміў Белсату Колін Сміт, супрацоўнік па сувязях з грамадскасцю аддзела па справах Беларусі амбасады ЗША ў Літве. Цытата з яго каментара. Дзяржаўны дэпартамент падтрымлівае афіцыйныя кантакты з Міністэрствам замежных спраў Беларусі, каб гарантаваць, што мы можам ажыццяўляць звычайную дыпламатычную камунікацыю і абараняць нацыянальныя інтарэсы ЗША ад імя грамадзян ЗША. Канец цытаты. Дарэчы, яшчэ крыху пра перамовы. Нечаканая заява прагучала ад былога прадстаўніка штаба Ціханаўскай Валера Кавалеўскага. Былы дыпламат, які перайшоў у 20-м годзе ў апазіцыю, у эфіры Еўрарадыё адказаў на пытанне, ці магчымыя перамовы са старэйшым сынам Лукашэнкі Віктарам. Кавалеўскі і Віктар Лукашенка, нагадаем, знаёмыя асабіста. Яны вучыліся разам у БДУ, і цяпер апазіцыйны палітык не выключае магчымасці перамоваў са сваім былым аднакурснікам. Я думаю, што гэта ёсць неблагі патэнцыял, дзякуючы таму, што ёсць гісторыя адносінаў, ёсць пэўны ўзаемны давер, у тым ёсць і вельмі падобныя нашай біяграфіі. Бо Віктар Лукашенко, як і я, мы выходзім з вёскі. Мы выходзім з такіх вельмі сціплых, вельмі прыземленых умоваў жыцця на нашым першапачатковым этапе станаўлення. І мы абодва прыехалі ў Менск як студэнты. Да таго ж, як не дзіўна, Кавалеўскі лічыць Віктара Лукашэнку чалавекам з прабеларускімі поглядамі. Сам Віктар Лукашенко, ён са свайго досведу камунікацыі з ім, у яго ёсць такія досыць зразумелыя прабеларускія погляды на сітуацыю. Это тое, што для мяне з'яўляецца цэнтральным. Як чалавек ставіцца да нашай краіны, да незалежнасці, да нашай будучыні.
Праўда, Кавалеўскі падкрэслівае, што ружовых акуляраў не мае і цалкам разумее ролю і дзеянні Віктара Лукашэнкі ў сістэме яго бацькі. Але ж Кавалеўскі упэўнены, раней ці пазней абодва бакі, і лукашэнкаўцы, і іх апаненты будуць вымушаныя сядаць за стол перамоваў, каб будаваць новую Беларусь, і гэты шлях будзе вельмі няпростым. Я кажу пра тое, з кім можна на сённяшні дзень размаўляць у гэтай сістэме, хто гатовы быў бы шукаць нейкія кампрамісы. Бо будзе кампраміс, і нам не атрымаецца з першага кроку адбудаваць краіну, якая будзе абсалютна дэмакратычнай, там з трывалай незалежнасцю і суверэнітэтам, абсолютна праеўрапейская, якая адразу пачне рухацца ў той кірунак. І ўсе людзі адразу там здымуць свае акуляры і скажуць: мы браты і сёстры, і нас няма прэтэнзій адзін да аднаго. Будзе вельмі складаны шлях. І да яго трэба быць падрыхтаваным хаця б ментальна, разумець, што гэтыя складанасці будуць. Калі гэта будзе Віктар Лукашенко, то я думаю, што гэта будзе не самы кепскі варыянт для вядзення перамоваў. Калі гэта будзе Роман Пратасевіч з адпаведнымі паўнамоцтвамі з боку рэжыму, ну, значыць, трэба будзе размаўляць з ім. Гэта не абавязкова павінна быць прыемная размова. Тым часам учора Лукашенко падпісаў цікавы указ. Ён тычыцца так званай камісіі па вяртанні з'ехаўшых за мяжу, дзе засядаюць сілавікі, чыноўнікі і прапагандысты. Раней планавалася, што гэтая камісія будзе працаваць да канца гэтага года, але новы загад Лукашэнкі адмяніў такое абмежаванне і зрабіў працу камісіі пастаяннай. Падобна, што ён спадзяецца, скажем так, на беды беларусаў, якія выехалі, і што праз нейкі час людзі не вытрымаюць эміграцыі і прыпаўзуць прасіць прабачэння ў Лукашэнкі і яго паплечнікаў. Ёсць і яшчэ адзін цікавы момант. Указ Лукашэнкі дае камісіі права разглядаць не толькі звароты з'ехаўшых за мяжу, але і звароты тых, хто працягвае жыць у Беларусі. Цяпер чалавек можа напісаць у камісію і даведацца, ці ёсць у яго падставы баяцца адміністратыўнага ці крымінальнага пераследа. Праўда, такі зварот мае адзін нюанс – прыцягненне ўвагі лукашэнкаўцаў да сваёй персоны. І ў выніку, калі знойдзецца нейкая не тая фотка альбо каментар, чалавеку прыйдзецца ці публічна каяцца, ці, магчыма, садзіцца ў турму. Гениальный развод ці гениальный бізнес. Беларуская блогерка Алена Кардон-Мілавецкая вырашыла правесці чэлендж, выставіць на продаж розныя лоты і паглядзець, колькі атрымаецца на гэтым зарабіць. Сярод прапаноў ёсць і вельмі незвычайныя. Напрыклад, Алена гатовая прадаць 5 зараджаных на пахуданне бутылак колы па 100 рублёў за штуку. Прычым блогерка абяцае прывезці напой асабіста. Таксама за 100 рублёў блогерка можа стаць вашай таксісткай і на сваім фордзе давесці з пункта А ў пункт Б. Такая прапанова актуальная толькі для Мінска, але ў кошт уваходзіць размова падчас паездкі. Правесці цэлы дзень у кампаніі Алены каштуе 2700 рублёў. У гэты час яна абяцае не толькі кансультацыю і парады па вядзенні блогу, але і нейкую забаўляльную праграму. А самы дарагі лот каштуе ажно 10 000 рублёў. За гэтыя грошы блогерка абяцае кожны дзень цягам месяца сваю першую сторыс прысвячаць рэкламе блога, тавару ці паслугі чалавека, які набыў падпіску. І ўсё гэта б гучала смешна, калі б не адно але. За першыя 7 гадзін у Алены Кардон-Мілавецкай атрымалася зарабіць 21 930 рублёў. Падпісчыкі набылі сярод іншага і самы дарагі лот з рэкламай, а таксама 3 бутэлькі колы для пахудання з 5. Правакатар і даносчык наехаў на чыноўнікаў і ў выніку атрымаў праблемы. У 2020 годзе Гамяльчук Яўген Катляроў рассылаў у незалежнае медыа фэйкавую інфармацыю і пісаў даносы на апанентаў рэжыма Лукашэнкі. Падобна, што праз беспакарнасць Катляроў адчуў сябе нейкім уплывовым блогерам і ў 23 годзе накіраваў сваю увагу ўжо на дзеянні мясцовых уладаў, на чым адразу ж і пагарэў, бо такая актыўнасць скончылася міліцыяй і ізалятарам часовага ўтрымання. Пазней пад ціскам дзяржаўных органаў Катлярову нават давялося ачысціць сваю старонку ў Фэйсбуку, а неўзабаве яго затрымалі ўжо па-даросламу. Пасля публікацыі некалькіх відэа з крытыкай чыноўніка гомельскага аблвыканкама Андрэя Бараноўскага на Катлярова завялі крыміналку. Цяпер прайшоў суд, які прызнаў Катлярова вінаватым у дыскрэдытацыі Рэспублікі Беларусь і абразе прадстаўніка ўлады. Вырак 1,5 года калоніі. Палякі мяняюць міграцыйную палітыку. Зараз раскажам, як гэта адаб'ецца на беларусах. Польскі ўрад ухваліў новую стратэгію па міграцыі. Напрыклад, гэты дакумент прадугледжвае прыпыненне прыёму заяў у просьбітаў прытулку. На думку Туска, гэта мусіць абмежаваць паток нелегальных мігрантаў, якія прарываюцца ў Польшчу з Беларусі. Але ж ці закране такое рашэнне і беларусаў, якія бягуць ад пераследу лукашэнкаўцаў? Туск запэўнівае, што не. Маўляў, змены накіраваныя менавіта на арганізаваныя групы нелегалаў, але ж
на беларусах адаб'ецца іншае рашэнне з гэтай новай стратэгіі, якое тычыцца атрымання карты паляка. Цяпер правілы выдачы такой карты пастрожаць. Напрыклад, вяртаецца патрабаванне пра веданне польскай мовы. Акрамя таго, раней карты паляка выдавалі і актывістам польскіх арганізацый, нават калі гэтыя людзі не мелі дакументаў пра польскае паходжанне. Цяпер жа, падобна, такую практыку прымяняць перастануць. Пакуль палякі мяняюць свае законы, жыццё беларусам, якія выязджаюць за мяжу, ускладняюць айчынныя спецслужбы і сілавікі. Цяпер пры выездзе з Беларусі для некаторых з'явілася новая праверка. На пераходах Беларусі з Еўрасаюзам беларускія спецслужбы часам выклікаюць на асабістую гутарку новую катэгорыю людзей – бацькоў, чые дзеці жывуць за мяжой. Падобная сітуацыя адбылася нядаўна на беларуска-польскай мяжы пры вяртанні звычайнага турыстычнага аўтобуса. Суразмоўца нашай Нівы расказаў, што сярод вандроўнікаў не было людзей, хто раней прыцягваўся па пратэсных артыкулах. Гэта высветлілі яшчэ перад перасячэннем мяжы. Але нягледзячы на гэта, беларускія спецслужбы ўсё роўна выклікалі на размову некалькіх пасажыраў. Як высветлілася, аб'ядноўвала іх усіх адно. Ва ўсіх былі дзеці, якія жывуць за мяжой. Адзін з пасажыраў пасля расказаў, што ў яго пыталіся, чаму дзіця не жыве на радзіме і чаму не хоча тут працаваць. А пасля чалавеку настойліва прапанавалі патэлефанаваць сыну ці дачцэ і папрасіць вярнуцца жыць у Беларусь. На шчасце, пасля такіх дзіўных працэдур усіх выкліканых на размову адпусцілі. Расійскія шахеды зноў з'явіліся ў беларускім небе. Сёння ўначы на нашу тэрыторыю залятала найменш 9 дронаў камікадзе. Для кантролю за сітуацыяй вайскоўцы нават падымалі ў неба самалёт-знішчальнік. У выніку 7 беспілотнікаў пакінулі Беларусь і паляцелі ва ўкраіну, але 2 дроны проста зніклі. Інфармацыі пра выбухі, праўда, таксама не было, таму іх далейшы лёс невядомы. У любым выпадку гэта чарговы трывожны званочак і нічога добрага тут няма. Але ж Лукашенко, яго чыноўнікі і сілавікі традыцыйна маўчаць пра гэтую сітуацыю. Беларускі міністр пакрыўдзіўся і патрабуе адстаўкі прэзідэнта. Праўда, не Лукашэнкі. Гаворка ідзе пра міністра спорту Сергея Кавальчука. Калі пачалася вайна, беларускіх лёгкаатлетаў адхілілі ад міжнародных стартаў. Прычым рашэнне было катэгарычным. Беларускіх спартсменаў іншых відаў пусцілі на алімпіяду пад нейтральным сцягам, але прадстаўнікам лёгкай атлетыкі дазволу не далі. І цяпер беларускі міністр Кавальчук абураецца і патрабуе, каб прэзідэнта Сусветнай асацыяцыі лёгкай атлетыкі Себасцяна Коу знялі з пасады. Па словах беларускага чыноўніка, цытата, выкарыстоўваючы бягучы момант у сітуацыі з Расіяй і Беларусі, Коу хоча пабудаваць свой асабісты палітычны капітал і ўстаць ужо на чале сусветнага спорту. Канец цытаты. Праўдападобна, што неўзабаве лукашэнкаўскага міністра чакаюць яшчэ больш дрэнныя навіны, бо Себасцян Коу можа ўжо ў наступным годзе пайсці на павышэнне і ўзначаліць міжнародны алімпійскі камітэт. І тады, магчыма, праблемы пачнуцца не толькі ў лёгкаатлетаў, але і ў іншых лукашэнкаўскіх спартсменаў. Каханне скончылася крыміналкай. Мінчук, які развёўся з жонкай, паставіў у яе спальні схаваную камеру, а пасля пераслаў інтымнае відэа яе сваякам і сябрам. Жанчына звярнулася ў міліцыю і былога мужа затрымалі. Ён патлумачыў, што раўнаваў былую жонку да іншых мужчын, але ж такое тлумачэнне яго не выратавала ад турмы. Цяпер на мужчыну завялі крымінальную справу. Яму пагражае ад грамадскіх работ і да 2 гадоў калоніі. Беларускія ракі ў 3,5 разы даражэйшыя за імпартныя крэветкі. Прынамсі, кілаграм ракаў прадаюць у еўраопце амаль за 90 рублёў, а крэветак усяго за 26. Як такое можа быць? Як высветлілася, адказ вельмі сумны. Апошнім часам здабыча рачных ракаў моцна знізілася па ўсім свеце. Прычыны і ў высокіх выдатках на развядзенне гэтых істотаў і ў прамысловым забруджванні вадаёмаў. Да таго ж, у Беларусі айчынным відам пагражае амерыканскі рак, які пераносіць ракавую чуму. За апошнія 150 гадоў уловы ракаў у Еўропе знізіліся ажно на 95%. Так што не экзатычныя крэветкі, а беларускія ракі цяпер сапраўдны далікатэс. Да новага году яшчэ 2 месяцы, а навагоднія махляры ўжо тут як тут і актыўна дураць беларусаў. Яны ствараюць у садсетках старонкі, дзе нібыта прадаюць елкі і навагоднія ўпрыгожванні па вельмі прывабных цэнах. За свае тавары просяць перадаплату, а вынік такіх здзелак чакана сумны. Чалавек застаецца і без грошай, і без пакупкі, а прадавец пасля проста знікае. Таму нагадаем, надта нізкія цэны ці завоблачныя зніжкі ў інтэрнэце гэта выразны сігнал насцярожыцца і пільна праверыць асобу прадаўца.
Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму подписывайтеся на канал, каб нічога не пропусціць, стаўце лайки альбо дызлайки і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.